Вітаем вас! І працягваем добрую традыцыю ў нядзелю падводзіць разам вынікі культурнага тыдня. У студыі з вами Таццяна Жданова і Артём Пенчук. Самыя цікавыя падзеі ў культурным жыцці краіны толькі на тэлеканале сапраўдных каштоўнасцей. Сёння ў праграме акунемся ў атмасферу 25-га нацыянальнага фестывалю беларускай песні і паэзіі «Маладзечна-2026». павандруем па прасторах балетнага лета ў Вялікім. Агучым палітру канцэртаў вечароў Вялікага тэатра Беларусі ў замку Радзівілаў. Разгледзім праваслаўнай святыні Беларусі і Расіі на выставе сучасных мастакоў у культурным духоўна-асветніцкім цэнтры «Каўчэг». Убачым светлую і пранізлівую гісторыю пра чалавечую душу «Я, бабуля, Іліко і Іларыён» у рэспубліканскім тэатры беларускай драматургіі. Павіншуем з юбілеем заслужанага артыста краіны Александра Кашпірава. Завітаем на рэпетыцыю балета «Салавей» у беларускі дзяржаўны акадэмічны музычны тэатр. І гэта не ўсе тэмы выпуску. Заставайцеся з намі. Маладзечна, культурны цэнтр Міншчыны на гэтым тыдні стаў месцам сустрэчы гасцей і ўдзельнікаў 25-га нацыянальнага фестывалю беларускай песні і паэзіі. Канцэртныя праграмы творчых калектываў, прэзентацыі кніг і літаратурных праектаў, шматлікія мастацкія майстар-класы, паказы тэатральных пастановак, сустрэчы з творчымі людзьмі. Насычаная праграма дазволіла адчуць усю прыгажосць беларускай мовы і дакрануцца да вытокаў роднай паэзіі і музыкі. Он же и задумывался изначально как мероприятие, которое должно помогать развивать белорусскую культуру, в первую очередь современную белорусскую поэзию, современную белорусскую музыку. И самое главное, выступать площадкой, на которой без фонограммы молодые исполнители будут исполнять белорусские песни. Усяго ў праграме 25-га нацыянальнага фестывалю беларускай песні і паэзіі было пазначана каля сотні мерапрыемстваў. Маштабна прагучалі ў маладзечні канцэрты адкрыцця і закрыцця свята, а таксама фінал 12-га адкрытага конкурсу юных выканаўцаў эстраднай песні «Маладзечок-2026». Наша здымачная група сачыла за падзеямі фэста. Прапануем узгадаць яскравыя моманты святочнага маладзечна вачыма нашага карэспандэнта Алесі Давідовіч. Маладзечна стаў месцам, якое злучыла тых, хто любіць беларускую культуру, мову, літаратуру, песні і музыку. Увесь горад напоўніўся святочным настроем, а кульмінацыйныя моманты здараюцца тут, у летнім амфітэатры. Давайце даведаемся, якім быў фестывальны тыдзень. Першыя акорды фестывалю прагучалі на канцэрце «Звон струны душы». Сваю творчасць у гэты вечар прадставіў народны аркестр беларускіх народных інструментаў Маладзечанскага дзяржаўнага музычнага каледжа імя Агінскага. Калектыў – лаўрэат міжнародных конкурсаў, яго заснавальнік і першы кіраўнік Юрый Церабун. Зараз кіруе оркестром Игорь Шелих. Оркестр был создан в 1968 году. Вот я им руковожу с 2016-го. Ну, до этого был перерыв небольшой. То есть, в принципе, эти инструменты я привез еще в юности, когда я здесь пришел после консерватории работать, ну, в молодости, будем говорить так. Шэраг мерапрыемстваў падчас форуму падрыхтавала Маладзечанская цэнтральная раённая бібліятэка імя Максіма Богдановича. Тут зладзілі паэтычны мост і Беларусь-мір, на якім прадстаўнікі установы па відэасувязі сустрэліся з калегамі расійскага горада-пабраціма Чарапаўца. Таксама адбылася творчая сустрэча з Алай Клімянок. Імпрэзу зладзілі ў межах серыі камерных вечароў, літаратурная гасцёўня, паэзія ў дыялогу з музыкай. Калісьці даўно, яшчэ ў тым жыцці я прысутнічала на самым першым фестывалі. Тогда я была редактором мясцовай газеты гарадской. Вось, і таму гэты фестываль для мяне гэта штосьці такое гістарычнае нават. Гэта такое важнае веха ў жыцці. У Мінскім абласным краязнаўчым музеі адкрылася выстава калекцыі беларускага этнографа, кампазітара, пісьменніка, выкладчыка Івана Кірчука «Этнамузыка Беларусі». Гледачам прадстаўлены калімба, шумавыя арэхі, трашчотка, акарыны, дзіцячыя свістулькі, гуслі, смык. Аўтар экспазіцыі прадэманстраваў, як гучаць некаторыя старадаўнія музычныя інструменты. Областный фестиваль духовой музыки «Майский вальс» – одно из самых масштабных мерапрыемстваў фестивалю. Відовішчным быў марш-парад духовых оркестраў, у якім прынялі ўдзел лепшыя калектывы в области. І гэта не ўсё, што падрыхтавалі музыканты. Звуки медных духовых инструментов, ну и деревянных, конечно же, они как-то приводят в такие вот какие-то чувства, создают хорошее позитивное настроение. Это инструмент туба, самый низкий из медных духовых инструментов. Ну,
выполняет басовую партию, так сказать, фундамент оркестра. Яркая падзея падарыла жыхарам і гасцям горада магчымасць атрымаць асалоду ад майстэрства вядучых духавых аркестраў краіны. Сярод удзельнікаў заслужаныя калектывы Рэспублікі Беларусь. Разам з імі паказалі сваё выканальніцкае майстэрства прадстаўнікі розных куткоў меншыны. У гэтым вечары прынялі ўдзел не толькі музыканты, але і мажарэткі. Усе калектывы злучыліся ў зводны аркестр, у выкананні якога прагучаў і творы, які даў назву абласному фестывалю «Майскі вальс». Пасля гледачам прадставілі свае нумары музыканты і солисты ансамбля Института пограничной службы Беларуси. Огромные возможности у оркестра, репертуар очень обширный. Ну и кроме духовой музыки ансамбли покажут свои песни солисты, также инструментальные произведения. Тем более наш заслуженный коллектив Института пограничной службы с давними традициями объездил самые дальние уголки. У межах фестывалю адбыўся фінал конкурсу юных выканаўцаў эстраднай песні «Маладзічок». Побач са мной стаіць пераможца Роман. Віншую. Распавядзі пра свае першыя ўражанні. Моя душа, она очень рада за то, что я получила этот приз, потому что это не просто конкурс, это конкурс среди лучших из лучших. Здесь каждый боролся за это имя победителя Гран-при. Все ребята очень талантливые, все достойны этого приза. Юныя выканаўцы выступілі ў суправаджэнні нацыянальнага акадэмічнага канцэртнага аркестра Беларусі імя Михаіла Фінберга. Усяго удзельнічалі 17 канкурсантаў ва ўзросце ад 6 до 18 гадоў з розных куткоў Беларусі і горада Чарапаўца Расійскай Федэрацыі. Ацэньвала таленавітых дзяцей прафесійнае журы, якое узначальвала народная артыстка Беларусі, композитор Ядвига Поплавская. Обратила внимание на то, что с каждым годом эти дети, они растут, они опять же приезжают на этот же конкурс, пройдя до этого через какие-то свои конкурсы, что делают очень правильно, потому что именно на сцене и рождается артист. И чем он больше будет присутствовать на сцене, приобретать опыт, тем он будет более крепким и профессиональным артистом. Заснавальнікам і мастацкім кіраўніком конкурсу «Маладзічок» з'яўляецца старшыня Беларускага саюза кампазітараў Алена Трашкевич. Мне очень важно, чтобы ребята, соревнуясь, это их право, переживать, нервничать, мечтать, разочаровываться, может быть, плакать. Но мне бы очень хотелось, чтобы ребята получали удовольствие от самого процесса, чтобы их выступления позволяли им становиться все лучше и лучше. У сэрцы горада разгарнуўся горад майстроў. Прадстаўнікі з розных рэгіёнаў Беларусі падрыхтавалі экспазіцыю дэкаратыўна-прыкладнога і выяўленчага мастацтва, кірмаш рамеснікаў. Былі арганізаваны інтэрактыўныя пляцоўкі раёнаў меншыны і абласцей краіны. Мы сёння прывезлі на гэты цудоўны фестываль унікальную тэхналогію ткацтва пояса на ніту. Гэта пояс Воложенскага раёна. Гэтая тэхналогія ўнесена ў спіс нематэрыяльнага культурнай спадчыны Беларусі. Палац культуры стаў месцам для творчай сустрэчы з беларускім дзяржаўным ансамблем песняры, а пазней адбыўся канцэрт калектыву. Там жа прэзентавалі выставу «Буду пець, бо мне дар гэтай долі пасланы», прысвечаную 85-годдзю з дня нараджэння народнага артыста СССР, заснавальніка і мастацкага кіраўніка знакамітага ВІА Владимира Мулявина. Для меня это больше, чем дорого. Это просто моя жизнь. Я очень счастлива, что я могу что-то делать и могу знакомить дальше молодежь, народ уже с историей закулисья. Канцэртная праграма ўрачыстага адкрыцця атрымала назву «Калі песня збірае сяброў». Імпрэза аб'яднала артыстаў беларускай эстрады і вядомыя калектывы краіны. Традыцыйна канцэрт суправаджаў нацыянальны акадэмічны аркестр Беларусі імя Фінберга. Цэнтральная падзея фестывалю «Маладзечне» – конкурс маладых выканаўцаў. На творчым спаборніцтве прадстаўлены ўсе рэгіёны нашай краіны. Вядома ў рэпертуары канкурсантаў беларускія песні. Музыкой с самого детства занимаюсь. Вот, туда меня привела моя бабушка, она всегда со мной на каждом концерте, на каждом выступлении, всегда меня поддерживала, вот, и вот моя семья, это, наверное, самый главный мой вдохновитель, потому что они всегда в меня верили, всегда вот видели только музыки. Свята ў Маладзечне, кажа, да сустрэчы і чакае сяброў у наступным годзе, а на гэтым культурным тыдні сачылі за падзеямі фестывальнай сталіцы Міншчыны Алеся Давідовіч і Андрэй Аляксейчык.
Маладзечна ў наступным годзе стане культурнай сталіцай садружнасці незалежных дзяржаў. Прэзентацыя гасціннага беларускага горада адбылася на гэтым тыдні ў Бішкеку падчас 19-го форуму творчай і навуковай інтэлігенцыі СНД. Сотні дэлегатаў абмеркавалі сумесныя праекты ў гуманітарных сферах. Беларускую дэлегацыю ў Кыргызстане прадстаўлялі работнікі бібліятэчнай сістэмы, тэатральнага мастацтва, адукацыі, навукі і СМІ. У рамках форуму узнагародзілі лаўрэатаў міжнароднай маладзёжнай прэміі «Содружность дебютов» за 2025 год. В 24 года я даже не знал, что мне эта награда меня найдет, вот, например. Вот я тоже был очень удивлен этому. Так что я очень ценю точнее, их оценку жюри, что вот меня выбрали, выдвинули наше руководство театра, что меня выдвинул на эту премию. Они оценили мою работу, вот, где вот я ездил именно по странам СНГ. Содружество сохраняет сегодня очень глубокое и серьезное отношение как к заслуженным деятелям культуры и науки стран, входящих в СНГ, так и молодежи, которая только начинает, но все-таки уже делает какие-то первые серьезные шаги, в том числе и на пространстве Содружества независимых государств. 3 золата, 3 серабра і 3 бронзы. У Мінскім дзяржаўным мастацкім каледжы імя Глебава адбылося ушанаванне пераможцаў першых маладзёжных дельфійскіх гульняў дзяржаў. Удзельнік шанхайскай арганізацыі супрацоўніцтва, што прымаў Бішкек у сакавіку. Узнагароджанне прайшло ва ўрачыстай абстаноўцы з удзелам міністра культуры Рэспублікі Беларусь. Я очень лично горд тем, что действительно Беларусь показала такой результат. Потому что ребята, чьи работы вы даже видите здесь, и чьи выступления мы видели сегодня на награждении, это действительно очень талантливые ребята, но ведь они не талантливы сами по себе. Это значит огромная работа и преподавателей, которые их готовили. Маладыя таленты з нашай краіны удзельнічалі ў 6 намінацыях. Уладальніцамі вышэйшых узнагарод сталі Софія Рустамова ў эстрадных спевах, Любоў Глазова ў ігры на фортэпіано, Ксения Трот у мастацкіх рамёствах. Над ветенанками я работаю в основном по несколько дней, то есть это занимает в общем часов 6-10. Довольно-таки сложный процесс, пока все вырежешь, склеишь. У Вялікім тэатры Беларусі на гэтым культурным тыдні панавала балетнае лета. Сёння апошні дзень фестывалю. У яго афішы гала-канцэрт зорак балета прысвечаны памяці народнай артысткі краіны Людмілы Брыжазоўскай. Адкрыла творчы праект, які сёлета носіць назву «Вечная класіка», прэм'ера спектакля «Баядэрка» у рэдакцыі галоўнага балетмайстра тэатра, заслуженного артиста Российской Федерации Игоря Колба. Помимо того, что вернулась четкая драматургия, как она задумывалась изначально, «Сцены теней», которая является шедевром, нет ни одной версии в мире, и нет ни одного балетмейстера, который бы прикоснулся к этому шедевру без белых перчаток, и она не изменена. Все остальное в спектакле, оно изменено, дополнено, введены персонажи. Цэнтральнай падзеяй стала выступленне гасцей з В'етнама. Артыстаў аркестра народных інструментаў опернага тэатра «Хогуом» можна было пачуць падчас гала-канцэрта «Шаўковая нітка». Гледачам прапанавалі унікальнае музычнае дзейства, якое адлюстроўвае багацейшыя нацыянальныя традыцыі і мастацтва адной са старажытнейшых культур Азіі. Когда мы говорим о шелковой нити, мы думаем о том, что из нити делаем какое-то изделие из шелка. Но здесь именно символический такой вот образ. Мы хотели бы создать такое произведение, как художественное полотно, да, где именно очень гармонично сочетаются традиционные музыкальные инструменты Вьетнама, да, и академическая музыка Беларуси. Літаральна праз некалькі дзён творчы калектыў Вялікага тэатра адправіцца ў Нясвіж, каб падарыць гледачам сапраўднае свята. Гэта будзе 16-ы па ліку творчы праект вечары Вялікага тэатра Беларусі ў замку Радзівілаў. З 19 па 21 чэрвеня артысты прадставяць 13 мерапрыемстваў. Адкрые фестываль канцэрт галоўнага рэжысёра тэатра Ганны Маторнай. Беларуская опера, традыцыя і сучаснасць. Тэатралізаваная праграма падрыхтавана ў рамках творчага праекта на скрыжаванні музычных падзей. Опера гэта модна, опера гэта моцна, які рэалізуецца за кошт сродкаў гранта прэзідэнта Рэспублікі Беларусь у сферы культуры на 2026 год. Пра творы, што пачуе публіка, юбілейныя даты, што будуць адзначаны ў Нясвіжы, а таксама спектаклі і праграмы, што прагучаць у замку Радзівілаў у наступнай размове. Анна Дмитриевна, здравствуйте. Добрый день.
13 мероприятий в течение 3 дней в Несвеже. Выдержит ли зритель заданный темп? Появление Большого театра на этой площадке уже в 16-й раз говорит о том, что мы очень четко понимаем, для чего мы здесь. Во-первых, это огромное количество зрителей, которые приезжают уже обязательно сюда. Есть зритель, который не оставляет наши программы никогда, то есть все 16 программ посещают. То есть есть такие фанаты Большого театра, которые наблюдают за тем, как мы развиваемся и как мы выстраиваем свои творческие события. Первая программа Несвежского променада, которая откроет, собственно говоря, театральные вечера Большого театра в Несвеже, это на скрыжаваннях музычных падзей. Опера гэта модно, опера гэта моцно. Речь идет о том, что эта программа каждый месяц имеет свое новое воплощение в самых разных направлениях и в самых разных предлагаемых обстоятельствах. В этот раз это будет белорусская опера, традиции и современность. Это музыкальные представления о оперном жанре 20-21 века. Впервые, к примеру, мы будем исполнять оперу Дмитрия Смольского, эпизоды из этой оперы «Франциск Скорына». Впервые прозвучат в нашем исполнении эпизоды из оперы Владимира Солтона «Пани Ядвига». Впервые мы будем исполнять спустя много-много лет эпизоды из оперы Евгения Глебова «Мастер и Маргарита». Это очень любопытная программа, она создает целую палитру образов белорусской оперы. Второй день Несвежского фестиваля Большого театра представит одновременно несколько самых разных программ. Это и премьера оперы «Ациса Галатея», будет показана в театральном зале, и программа, наполненная духовным светом, божественный свет души белорусской, с участием ведущих солистов Большого театра Марты Данусевич и Тараса Присяжнюка. И в этой программе примет участие митрополичий хор, детский театр-студия. И малышам мы покажем сказку о маленьком слоненке Франсиса Пуленко в исполнении квинтета духовых инструментов. И завершит этот вечер в театральном зале Оксана Волкова со своими коллегами, и будет показан замечательный концерт «Великолепная четверка». А есть ли своя драматургия в самой фестивальной программе? Очень необычным образом в этом году мы расположили свои спектакли. Первым мероприятием будет спектакль оперы с участием балета. Это опера Джоаккино Пуччини «Велисы», одно из самых мистических произведений. И это впервые балет «Маленький принц» Евгения Глебова, хореография Александры Тихомировой. В этом году это тоже удивительное, необычное мероприятие, гала-концерт звезд Большого театра Беларуси. И балет представлен, солисты балета, и хоровой коллектив, и солисты оперы. На 3 дня Большой театр практически всей труппой, солисты оперы, молодежь наша творческая, артисты оркестра, артисты балета выезжают всем составом практически. У вялікай зале Белдзяжфілармоніі ў межах 4-га міжнароднага музычнага фестывалю «Подзвіг ратны, подзвіг духоўны» адбыўся святочны канцэрт, прысвечаны Дню России. У канцэртах форуму, што ладзіцца з 2022 года, у гарадах-героях і гарадах воінскай славы бяруць удзел военные оркестры, духовные хоры и ансамбли народной музыки. Сегодня у нас, скажем так, синтез и духовной, и светской программы. И если наши коллеги привезли именно программу духовного содержания, таких композиторов, как Чайковский, Чесноков, Бортнянский, то мы сегодня исполняем светскую программу, и она посвящена уже именно нашей гостеприимной Беларуси. Храмы, наполненные святлом, тихие краявиды и образы, звернутые до вечных духовных каштоўнасцей. У выставочной зале культурно-осветницкого центра «Каўчэг» до Дня России открыл
адкрылася экспазіцыя «Святло праваслаўя. Беларусь-Расія». Праект аб'яднаў каля 80 работ удзельнікаў еўразійскай садружнасці мастацтваў, выкананых у тэхніцы алейнага жывапісу. На палотнах праваслаўныя святыні Беларусі і Расіі, сюжэты царкоўных свят, а таксама лірычныя пейзажы. Выстава нагадвае пра культурную і гістарычную блізкасць двух народаў, для якіх праваслаўная традыцыя на працягу стагоддзяў застаецца важнай часткай агульнай спадчыны. Наше содружество очень активно ведет пленерную деятельность. Мы выезжаем на православные пленеры в Тарасово, в Заславль, в Оршу. Ну и также наши художники самостоятельно выезжают по российским городам и пишут тоже храмы, прилегающие территории. Ну, в основном эти работы и вошли в экспозицию. Узаймальнае падарожжа ў свет мастацтва, казкі і ўяўлення запрасіла на гэтым тыдні гасцёўня Уладзіслава Галубка. Там працуе выстава па творчых старонках беларускага дзяржаўнага тэатра лялек. Экспазіцыя раскрывае творчасць галоўных мастакоў тэатра лялек розных перыядаў. Прадстаўлены эскізы дэкарацый лялек да тэатральных пастановак, лялькі розных сістэм. Можна заўважыць і разнастайнасць матэрыялаў: дрэва, пап'е-маше, солома і тканіна. Валерий Рачковский, Алина Фомина, Леонид Быков, да, родственники, друзья, знакомые передавали куклы в музей, эскизы к театральным постановкам также передавали в музей еще при жизни художников, и также сами художники передавали свои работы. Падарожжа ў лета прапанавалі на гэтым тыдні здзейсніць у галерэі мастацтва Леаніда Шамялёва. Там прадставілі выставу станковай графікі двух пакаленняў беларускіх мастакоў – Веранікі Віткоўскай і яе бацькі, класіка графікі Рыгора Віткоўскага. Работы Веранікі Віткоўскай вылучаюцца тэматычнай разнастайнасцю. А Рыгор Віткоўскі ствараў акварэльныя пейзажы як дапаўненне да афортаў, эстампаў і літаграфій. Великолепно профессионально он владел техникой акварели. И насколько нежно, красиво, тонко он изображал вот родной пейзаж. Ну, Байкал и Сибирь более контрастно, но все равно в своей такой вот, ну, очень нежной, очень такой проникновенной, душевной манере. Твор савецкага і постсавецкага перыяду, якія раскрываюць вобраз жанчыны праз прызму яе асабістых дасягненняў, сям'і, адданасці роднаму краю, прадстаўлены ў мастацкай галерэі Міхаіла Савіцкага. Там працуе выстава жывапісу і скульптуры «Яна», прысвечаная году беларускай жанчыны. У экспазіцыі шэраг яркіх партрэтаў і тэматычных карцін з жанчынамі самых розных прафесій, лёсаў і характараў. Гэта працаўніцы і гераіні вытворчасці, работнікі культуры ад самабытных выканаўцаў народных песен і танцаў да прафесійных музыкантаў і артыстак. Мы не могли не дополнить эту живописную часть предметами из фондовых коллекций Музея истории города Минска. Это одежда, которая передана нам минчанками. Много из этих одежд сделано своими руками, самошито дома или пошито в ателье на заказ на протяжении 20-го столетия. Часам тэатр задае самыя важныя пытанні не пра час і падзеі, а пра самога чалавека. Пра тое, што робіць нас дабрэй, мудрэй, здольнымі кахаць і прабачаць. Афішу рэспубліканскага тэатра беларускай драматургіі на гэтым культурным тыдні папоўніла новая пастаноўка. Там прадставілі спектакль «Я, бабуся, Іліко і Іларыён» па творы класіка грузінскай літаратуры Надара Думбадзе. Убачыў светлую і пранізлівую гісторыю пра чалавечую душу, пра памяць, сям'ю і тыя каштоўнасці, якія немагчыма страціць, наш корэспандэнт Алесь Мойскі. Колькі на свеце сёл, а сваё я люблю больш за ўсё, таму што нідзе няма такога сяла, у якім бы жылі я, бабуля, Іліко і Іларыён. Грузінскі матэрыял на беларускай мове ў пастаноўцы расійскага рэжысёра прадставілі ў рэспубліканскім тэатры беларускай драматургіі. Аматары мельпамены нядоўга чакалі ў фае і пачалі хутка займаць месцы ў глядзельнай зале, бо іх чакала прэм'ера ад рэжысёра і аўтара інсцэніроўкі, заслужанага дзеяча мастацтва Расійскай Федэрацыі Юрія Пахомова, якога запрасіла для пастаноўкі дырэктар РТБД Святлана Навуменко. Знаете, говорят в театре, манкий материал. На 96 языков переведено это произведение. И я думаю, что как раз «Я, бабушка, Іліко і Іларыён» одно из самых известных. Я вижу в «Солнце» очень много интересных, замечательных работ. Я называю это «солнечный писатель». Понимаете, что бы ни происходило в его произведениях, ведь в конце здесь смерть бабушки, но она как бы вот солнце и тепло отдает. Это очень важно, что-то передать поколению, что-то сохранить.
и чего-то не допустить. Мне кажется, что Нодар Думбадзе об этом. Мы очень рады, что именно такой опытный режиссер взялся за вот именно эту постановку. Кожную вясну рэчка з берагоў выходзіць і мост зносіць у мора, а калгаснікі яго ізноў будуюць. Кожную вясну, колькі сябе памятаю, адно і тое ж. Пачынаецца спектакль з экспазіцыі, дзе акцёр Сцяпан Краўчук распавядае пра месца, дзе адбываецца дзеянне і прадстаўляе герояў. Такім чынам, у якасці апавядальніка ўсёй гісторыі ад першай асобы я выступае Зурыко, а роль бабулі выконвае заслужаная артыстка Галина Чарнабаева. Аднак рэжысёр уводзіць і новых персонажаў. В фильме есть Мурада, который не разговаривает. А у меня Мурада, который разговаривает. В фильме нет коровы. То есть она есть, но она там тоже не разговаривает. У меня она разговаривает. Дзеянне ў спектаклі адбываецца ў 1941, калі пачалася Вялікая Айчынная вайна. Але ў пастаноўцы спалучаецца драматычна з камічным у такіх гумарыстычных вобразах, як доктар, які нікога не лечыць. Галоўныя ж персанажы Бабуля, Іліко і Іларыён нагадваюць дудараўскіх Гану, Гастрыта і Мульціка, якія спрачаюцца і мірацца, кпяць адзін з аднаго. Цікава, што Юрый Пахомаў супрацоўнічаў з Дударавым у свой час. Я думаю, што і вечар Дударава, і гэта п'еса, яны падобныя нейкай такой шчымлівасцю, тугою па мінуўшаму. Але ўсё ж такі гэта п'еса Нодара Думбадзе, яна больш пазітыўная. І яна нагадвае нам пра такі нейкі жыццёвы цыкл, ад якога нельга сысці. Чалавек нараджаецца, чалавек жыве і спрабуе іншых людзей рабіць шчаслівымі. І ўрэшце чалавек памірае, але пасля сябе ён пакідае нешта цёплае. І жыццё вось так колам ідзе, і трэба ўспрымаць жыццё такім, як ёсць. Да ты сказала, Найдак! Увесь час яна кажа мне одно і тое ж. Што? Павінна штодня ў школу хадзіць, перад усім светам сваю бабусю ганьбіш. Бабуля і падлетак часта спрачаюцца. Зурыко сябруе са старэйшымі, Іліко і Іларыёнам, пазнае патроху дарослае жыццё. І ўсё гэта прыпраўлена спецыямі сакавітага гумару і грузінскага каларыту, што адразу пераносіцца ў сонечную Імерэцію. Мы не пошли в чисто грузинскую тему. Это был взгляд режиссера. Мы не делаем ни грим грузинский, мы не делаем акценты грузинские, но именно с намеком. И хореография в том числе. То есть задача от хореографа у нас была такая, что девушки плывут аки-лебедушки, легонько нашу всю экспрессию мы оставляем мальчикам. Это они у нас жгучие такие. Нягледзячы на тое, што твор Нодарам Думбадзе быў упершыню надрукаваны ў 1960 годзе, ён застаецца актуальным і ў наш час, у чым пераканаліся Алесь Мойскі і Станіслаў Чичерин на бягучым культурным тыдні. Харызматычны, брутальны і, безумоўна, вельмі таленавіты. На гэтым культурным тыдні заслужаны артыст краіны Александр Кашпераў адзначыў сваё 80-годдзе. Александр Барысавіч чалавек вясёлы, душа любой кампаніі і, як сам аднойчы прызнаўся, любіць салодкае, хуліганіць і разыгрываць. Сапраўды, як і яго любімы герой Карлсон. Мусіць, гэта засталося ад амаль 10гадовай працы ў цюгу, пасля якога 40гадовае служэнне ў тэатры студыі кінаакцёра. У яго акцёрскай палітры ёсць любыя фарбы. Ён можа паўстаць у самым нечаканым вобразе. Пра знакавыя і любімыя ролі і яркія ўспаміны ад працы ў кіно у наступнай размове. Александр Борисович, примите поздравления с юбилеем. Спасибо. Брутальный, искрометный, неожиданный – это все о вас. Что бы еще могли добавить к этой характеристике сами? Я? Да. Веселый. Что еще добавлять? Ну куда уже? Ой, ну самое страшное, что я не могу врать. Я все время был правда. То, что думал, то и говорил. Вы еще ребенком играли в самодеятельном кукольном театре в 12 лет. Ну, какой самодеятельный кукольный театр? Я сам его создал. Детский театр был у нас во дворе. Там были сараи у нас, и мы там организовали кукольный театр. Продавали билеты по 5 копеек. Но в 12 лет уже вышли в профессиональные постановки на сцену. В общем, да. А вот как с детства, наигравшись в актера, не потерять интерес к профессии? Надо любить ее и все. Как можно потерять то, что любишь? Вот поэтому до сих пор люблю.
Мой отец был актером Вахтанговского театра до войны. Он рано умер после войны, где-то в 49 году. Мама преподавала в консерватории. Она водила меня на симфонические концерты, в оперный театр. Ну, прививала любовь к искусству. Любовь к музыке вот у меня до сих пор осталась классической. Потом поступил в студию в детскую на телевидении. Так вот постепенно все, как говорится, мечта сбылась. В белорусском искусстве вы личность легендарная. Есть ли такие моменты, когда вы ощущаете себя прям мэтром на сцене, в кино? На сцене, да. На сцене, да. Да, вот в Герострате. Я делал такие паузы. Такая тишина стояла при монологах, что я читал. Да, я кайфовал. Серьезно. Есть. Это по-прежнему ваша любимая роль, да? Да. Ну, вот у меня сейчас смешанные чувства тоже. Плачут. Мужики плачут. Понимаете? Потом приходят и признаются. Говорят, мы плакали. Действует очень хорошо. В жизни своих героев подсматриваете? Ну, конечно. Иногда копируешь. Именно копируешь, да и походку. Я играю короля в Алисе. Я сделал персонаж короля из «Золушки». Помните? Деточка. Вот такое я делал короля здесь. И нравится. И старшее поколение, конечно, узнает. Приглядываемся. Есть характеры такие, что действительно вот наблюдаешь за ним и выносишь, и угадывают. Вы озвучили более 2000 ролей. Да. Да? Ну это на телевидении на вашем хотя бы, французских каналах, сколько мы там озвучили. Каждый день минимум 3 фильма звучали. Это сложно, не каждый может. Я, например, очень много озвучивал других актеров, которые не могут озвучить. Ну, во-первых, это сказалось, похвастаюсь, ладно. У меня абсолютный слух, понимаете? И вот улавливать мелодику это моментально. Уловил начало, и можно сходу даже писать синхронно. Понимаете? С годами вы стали избирательны в отношении ролей, или все-таки считаете, что любая роль – это хороший опыт? Да. Любая. Даже маленькая. Я не отказывался ни от чего. И сейчас что предлагает, играюсь. Ну, вы-то начали с главных ролей свою карьеру. Ну, понимаете, это школа же все равно потом пришла вся. Я потом научился. Маленькую роль труднее сыграть, кстати, чтобы тебя запомнили. Намного труднее. Большую роль это можешь там провалить где-то. А маленькую нет. Сделал эпизод, и все. Меня когда называли король эпизода. Ну, все-таки что-то вас способно как-то сдвинуть с этого пути, отказаться, например, от роли? Все-таки можете? Есть же какие-то причины? Не, ну как? Ну, вот, например, я вот сейчас, вот если бы предложили играть какой-нибудь эсэсовца, садиста. У меня был фильм, где я играю маньяка. Взрослого маньяка. Это неприкосновенно. Получил приз в Москве, кстати. Вас называют актером по рождению. Что в это понятие вкладываете вы? На самом деле, я говорю, я с детства, мне прививали родители любовь к музыке, к театру, к кино. Может, уже и родился тогда артистом. У мастацтве заўсёды ёсць месца цуду. Часам ён прыходзіць у гуку, часам у руху, а часам ператвараецца ў гісторыю, якая прымушае задумацца пра самае галоўнае. Музычны тэатр рыхтуе прэм'еру балета «Салавей» на музыку Ігора Стравінскага і Андрэя Цалко. Новая работа харэографа Сергея Мікеля звяртаецца да вечных тэм прыгажосці, творчасці і ўнутранай свабоды. Казка пра чароўную птушку тут становіцца не проста сцэнічным дзеяннем, а філасофскім разважаннем пра каштоўнасці шчырых пачуццяў у свеце знешняга бляску і дасканалых тэхналогій. Пра тое, як сучасны балет шукае адказы на пытанні нашага часу, у рэпартажы нашага карэспандэнта Лізаветы Лапінай. Нечаканая хвароба і духоўнае перараджэнне. Як праз дзіцячую казку раскрываецца глыбокі псіхалагізм і сутнасць чалавека, а таксама ці здольны лічбавыя тэхналогіі замяніць жывую душу, даведаемся, завітаўшы на рэпетыцыю новага балета.
Аснову гісторыі, якая разгортваецца ў спектаклі «Салавей», складае аднайменная казка Ханса Крысціяна Андерсена. У ёй расказваецца пра несамавітую птушку сімвал мастацтва, што жыве ў імператарскім садзе і прываблівае гасцей правіцеля сваімі спевамі. Аднак праца над сюжэтам толькі пачатковая стадыя стварэння новай пастаноўкі, бо ў яе цэнтры знаходзіцца менавіта мова жэстаў і арыгінальная харэаграфія, пастаўленая галоўным балетмайстрам класічнага балета, аўтарам лібрэта Сергеем Мікелем. Каждый персонаж, он должен обладать своим языком танца, хореографии. И здесь нужно было понять, что такое соловей, как он танцует, кто это, мальчик или девочка. И я остановился на том, что у нас есть император, один из главных героев, и у нас есть соловей, и это девочка. Такі выбар балетмайстра залежаў ад характара самога персонажа, паўплывала натура казачных герояў і на іх хаду, пластычнасць і нават разнастайнасць тыпаў балетнай апоры. Напрыклад, салісты, якія выконваюць партыі салаўя, лясных птушак і маленькіх рыбак, уведзеных у межах гісторыі ўпершыню, танцуюць на пуантах у пальцавай тэхніцы. Некаторыя артысты балета выступаюць у мяккім абутку, а салісты партый смерці і яе світы увогуле басанож. Разнастайныя і харэаграфічныя стылі. Так, розным блокам эпізодаў і групам персонажаў адпавядаюць розныя танцавальныя напрамкі. Здесь мы танцуем и классическую хореографию, и современную. Это достаточно интересно, такой микс. Очень интересно работать с Сергеем Леонидовичем, находить вместе вот эти вот моменты. «Салавей» твор сапраўды багаты на казачных герояў. Кожны з іх мае непаўторны характар і сутнасць. Так у пастаноўцы сутыкаюцца лірычна-філасофскія, трагічныя, містычныя і нават сатырычныя персонажи. В этом спектакле я исполняю роль камергера. Это первое приближенное лицо императора, как представляющий его интересы, когда его, допустим, его нет. У меня роль комическая. Это не, скажем, там, принц, ничего такого. Это комическая роль персонажа, в котором он помогает найти соловья. Пачуцці і характар герою дазваляюць перадаць як класічны танец, так і прыём пантамімы, які выкарыстоўваецца ў кульмінацыйных і найбольш эмацыянальных эпізодах. Аснову гукавага суправаджэння пастаноўкі склала музыка Ігара Стравінскага з оперы «Салавей», балета «Жар-птушка» і цыклы мініяцюр «Сюіты для малога аркестра». Былі ўведзены ў спектакль і новыя арыгінальныя партытуры. Андрей Целко, который написал некоторые эпизоды в стиле Стравинского, аранжируя всю партитуру под наш состав оркестра, нашего театра. Вот, поэтому эмоционально окрашен спектакль очень. На самом деле и музыка не из простых, и мы тоже, хотя мы уже с артистами привыкли работать со сложной музыкой. Галоўны сэнс пастаноўкі раскрываецца ў супрацьстаянні механічнай фарфоравай птушкі і сапраўднага жывога салаўя у фінальных сцэнах узаемадзеяння птушкі и китайского императора. Когда соловей его спасает от смерти, он с благодарностью и почтением принимает его в своем дворце, благодарит его за спасение, за силы, которые он вернул ему, и понимает, что не все вот это механическое должно быть, и не все это может заменить настоящее, живое и трепетное. Новы «Салавей» — гэта не проста прыгожая казка, а глыбокая харэаграфічная медытацыя. Паглыбіцца ў павучальную гісторыю 19 стагоддзя можна будзе 10 ліпеня на прэм'еры ў Беларускім дзяржаўным акадэмічным музычным тэатры, куды на гэтым культурным тыдні завіталі Лізавета Лапіна і Віктар Масальскі. Мы рады былі пазнаёміць вас з фестывальнымі, прэм'ерамі і выставамі гэтага культурнага тыдня. Мы паспрабавалі не толькі расказаць пра іх, але і паразважаць над гісторыяй і сучасным лёсам мастацтва. Далучайцеся да нас праз тыдзень у гэты ж самы час, і мы пазнаёмім вас з новымі героямі і падзеямі культурнага тыдня. Да сустрэчы з сапраўднымі каштоўнасцямі.